это кто? Зайчик. Еще раз. Зай. Угу. Улыбочка. Зая. Еще раз. Зая. Умница. Разом са сваёй вучаніцай, 4гадовай Дыянай, Святлана Бяляева карпатліва адпрацоўвае ўсе гукі. Заняткі праходзяць у зразумелай для дзяўчынкі гульнявой форме. Таксама практыкаванне каля люстэрка і спецыялізаваны лагапедычны масаж. Я обожаю детей. Для меня каждый ребенок, он особенный, он уникальный. И мне хочется помочь любому ребенку стать настоящим, стать хорошим человеком, научить его правильно разговаривать, правильно изъяснять свои мысли. Сямейны бізнес Святлана распачала разам з мужам. Калі Міхаіла скарацілі на прадпрыемстве, яны вырашылі узяць субсідыю на арганізацыю справы, магчымасць рэалізаваць даўнюю мару. Я написал бизнес-план, и мне дали субсидию, благодаря которой мы приобрели мебель, мы приобрели канцелярские товары, атрибуты кабинета. И считаю, что нужно толкать, поощрять предпринимателей. Сваёй справай вырашыла заняцца і брашчанка Святлана Пуганкіна. Жанчына кажа, пачынаць было страшна, але, узважыўшы усе за і супраць, вырашыла бізнесу быць. Цяпер яе фірма па пашыву рабочага адзення прымае заказы з усёй рэспублікі. Стаўку робяць на якаснае адзенне. У асноўным Святлана займаецца адміністрацыйнымі пытаннямі, але можа ўключыцца і ў вытворчы працэс. Вопыт швачкі ёсць. Зараз пад кіраўніцтвам Святланы 3 чалавекі, але з ростам вытворчых аб'ёмаў штат плануе пашырыць. Перебирала, скажем так, по жизни какие-то варианты, как-то где-то себя устроиться. И увидела, что ниша форменной одежды практически не заполнена в нашем городе. По бизнес-плану моему не хватало там средств какие-то, там у меня что-то было. Помогло, то есть и аренду взять, потому что эти деньги туда пошли у нас. Потом, электричество какую-то часть мы оплатили. За мінулы год у рэгіёне было выдана больш за 300 субсідый агульнай сумай 5 мільёнаў рублёў. Сёлета ўжо 201. Больш за ўсё субсідый выдадзена ў Брэсце, Баранавічах і Пінску. Для таго, каб атрымаць гэты від дзяржаўнай падтрымкі, неабходна стаяць на ўліку беспрацоўных, а пасля з бізнес-планам звярнуцца па месцы рэгістрацыі ва ўпраўленні па працы, занятасці і сацыяльнай абароне райвыканкамаў. Калі адпаведных ведаў па стварэнні бізнес-плана няма, іх можна набыць на курсах па асновах прадпрымальніцтва. Преимущественное право на получение государственной поддержки имеют безработные, зарегистрированные в органах по труду, занятости и социальной защите, которым в течение месяца не удалось подобрать подходящую работу и которые будут выполнять значимые для данного региона виды предпринимательской деятельности. Памеры субсідый розныя. Для вялікіх гарадоў гэта 11-разовы памер бюджэта пражытачнага мінімуму. Сума больш за 2000 рублёў. Для малых гарадоў, сельскай мясцовасці і ў рэгіёнах з высокай напружанасцю на рынку працы 15 бюджетаў. В области оказания услуг строительства, отделочных работ, электромонтажных работ. Также безработные оказывают услуги парикмахерские, салонов красоты, розничной торговли. Выделено 2 субсидии на организацию услуг в сфере агроэкотуризма. Есть у людей интерес, и я считаю, что это нужное дело, которое надо продолжать. Разам з субсідыяй атрымальнік бярэ і абавязкі. Весці распачаты бізнес ён павінен не менш за 6 месяцаў на працягу года. Таксама трэба будзе даць справаздачу і аб мэтавым выкарыстанні фінансавай дапамогі. У цэлым на рынку працы в обласці назіраюцца станоўчыя тэндэнцыі. Павялічылася колькасць вакансій, іх больш за 6000, а ўзровень зарэгістраванага беспрацоўя ў кастрычніку ў рэгіёне склаў 0,8%. Евгения Мороз, Роман Филютиш, телерадиокомпания «Брест».